Сёння настаўніца беларускай мовы, раней талакоўка Вальжына Цярэшченка, перадусім спявачка. Верш Ларысы Геніюш «Запей мне песню» немагчыма уявіць іначай, чымся як песню Вальжыны, выкананую ейным касмічным голасам. Песню пераклалі на расійскую мову, а па-беларуску, натхнённы Вальжынай, яе заспяваў харват Хрвоя Вогрынц. Апошні канцэрт Цярэшчэнкі быў 15 гадоў таму, у 2003. Тады ж выйшаў альбом «Хтось крануўся крылаў». І, пасля доўгага маўчання, спявачка наважваецца даць другі сольны канцэрт. Рэзоннае пытанне – чаму? Концерт – это акт осветництва, потому что выросло поколение тых людей и молоді, якое мне просто ніколі не чула, не ведае. И я хочу просто поделиться, что есть такие особы, есть такое святое и есть такие верши. Унутраным штуршком для Вальжыны сталася стагоддзе Беларускай Народнай Рэспублікі. Для спявачкі гэта перадусім годныя постаці, асобы, якія стваралі нашу краіну і нашае сёння. Кастусь Каліноўскі, Максім Богданович, Ларыса Геніюш, Анатоль Сыс. Памяць пра іх Вальжына шануе ды імкнецца перадаць наступным пакаленням. Тое, што пра 100 год сёння мы спяваем на вершы тых людзей, мы вывучаем іх творчасць, мы вывучаем іх лёсы, потому что яны былі жывыя людзі, кахалі, любілі, пакутвалі. Дзякуючы іх дзейнасці, сёння мы гаворым пра гэта свята і цешым надзею у будучыні, што будзе і 150 год БНР, але это ўжо будзе нацыянальнае, наша годнае свята. Гомельская публіка сустрэла спявачку дужа цёпла і доўга не хацела адпускаць. Было бачна, што нягледзячы на адсутнасць сольных канцэртаў, Вольга Цярэшченка мае шмат прыхільнікаў. Ганна Вашченка, Белсад.